Прывітанне, я Міхась. Сёння распавяду вам чарговыя цікавосткі смарт-пасекі бж-бж. Вось, і сённяшняя тэма гэта абцяжка рамак. Вось, у мінулых выпусках я вам паказваў, як я збіраў гэтыя рамкі. Вось гэта магазинная рамка сабраная, гэта рамка гнездавая. Вось, што ў нас было адметнае, гэта тое, што мы вось такія утулачкі рабілі для таго, каб наш дрот не праразаў бакавыя планкі рамак. Вось, я сёння пакажу, колькі абцягваюцца рамкі. Гэта каля 3 хвілін абцягваецца, гэта каля 1,5-2 хвіліны маленькая. Вось, што нам спатрэбіцца? Нам спатрэбіцца дрот, вось такі дрот, гэта 0,5, вось дрот, які паўміліметры. Нам спатрэбіцца вось такія кусачкі, вось менавіта з тонкай канцоўкай, і вось такая абцяжка. Я вам яе паказваў мінулы раз, што значыць, навошта яе не трэба выкарыстоўваць, ну, магчыма, мы нават не будзем яе выкарыстоўваць. Вось гэта 3 элементы нам спатрэбіцца і рамкі. Вось, значыць, што я раблю? Перш за ўсё, гэта проста трэба. Да, я падкрэсліваю, што смарт-пасека бж-бж гэта пасека на каленкі, таму я паказваю, як з мінімальнай колькасцю абсталявання зрабіць абцяжку. Насамрэч, я замовіў такую дошку, на якой кладуцца такія вялікія рамкі, і там неяк абцягваюцца, але пакуль яна не са мной, я буду рабіць усё на каленкі і паказваць, што гэта магчыма рабіць, і чакаць нейкай там вялікага абсталявання не трэба. Вось, я зараз раблю, бачыце, раз абцягну, зараз 2, вось прасовываю праз дзірачкі, зараз трошки адцягваю больш дрота, зноў працягваю, да, опс. Тут, конечно, куча ёсць нюансаў, асабліва раю вось гэтай перчаткі, я не сказаў пра перчаткі, апранайце перчаткі, таму што гэты дрот вельмі лёгка канцом дрота параніцца. Вось, гэта я зрабіў некалькі разоў, узяў, як кажуць, аналіз крыві з пальца, вось, але гэта, не заўсёды прыемна, асабліва калі куча пылу вакол, ну і падобнае. Так, што мы робім? Да, вось мы гэта нацягваем усё, прасоўваем тут, вось яшчэ прасоўваем. Ну і, вядома, застаецца трошки павялічыць вось гэта. Вось так. Ёсць. Я так часам падроўніваю. І гатова. Ну, што далей? Я не выкарыстоўваю ніякіх дадатковых цвічкоў тут, проста раблю вось такі залом, пасля яшчэ залом і пасля яшчэ залом. І тут трошки падцягваю і раблю вось яшчэ залом. У нас атрымліваецца, што гэта трошки нацягнутая штука, іншая можна вось как бы падцягнуць, і тут трэба, пакуль яна нацягнута, закруціць. Вось. Ну, такім чынам как бы все закручваецца. Пасля я больш моцна гэта падцягваю рукамі, бачыце, нічым больш ніякіх дадатковых прылад не выкарыстоўваю, толькі рукі у перчатках абавязкова. Ну, дарэчы, у мяне яшчэ ёсць навушнікі, таму што часам метал, стук не самы прыемны, і я такім чынам яго пазбягаю. Вось, бачыце, я тут зноў заламаў, адбываецца. Тут галоўнае, каб дроцік как бы не скруціўся, таму што калі ён скручваецца і заламваецца, гэта, можа яго там папсаваць. Вось, значыць, атрымалася канцовачка 10 сантиметров 10, адкусываю, бяру вось такімі кусачкамі уздоўж і глядзіце, і цягну на сябе. Хоп. А вось пасля таго, як узяў гэта, пацягнуў, перакруціў, зноў вось гэта аперацыя заломвання і закручвання. Трэба як мага платней да дрота закручваць. Чаму? Зараз вы убачыце ўсё. Вось. Разы 3 пракруціць дастаткова гэтага, на мой погляд, і з іншым я знаёмімся. Вось далей я проста адкусываю гэты дрот, вось, выкідаю адмысловую скрыначку, вось выкінуў у скрыначку, і трэба вось гэтыя кавалачкі смесціць, каб яны не псавалі далей вашчыну. Вось, захопліваю акуратна і хоп.
сместили. Вот. То самое тут ёсць. Ну, вядома, трэба трошки прымяць, каб вось гэты востры бок не тырчаў на пальца. Ну, вось такім чынам у нас нацягнутая рамка. Вось бачыце, ну, розная напруга ёсць. Што можна рабіць? Ну, ёсць шмат меркаванняў, што ось, ну, нацягваць так не варта. Я паэксперыментую, паглядзім, што будзе з гэтай рамкай праз 3 месяцы, калі на яе ўжо можна будзе там класці вашчыну і все такое. Вось, але звычайна рамкі, хто так вось, ну, рэкамендуе, у іх няма такіх вось металічных утулак. І дрот праязджае ў саму бакавую планку, і таму ён тут расслабляецца. Мы паглядзім, наколькі дрот захавае сваю пругкасць праз 3 месяцы. Бачыце, вось две крайнія менш нацягнуты, две цэнтральныя, яны больш нацягнуты. Вось бачна па гуку. Это што тычыцца рамкі гнездавой. Ідзем на рамку магазина. Ну вось, яна нашмат прасцей выглядае. Зноў адцягваю дрот, працінаю вось тут, прасоўваю праз гэтыя апрацаваныя утулкамі дзірачкі. Вось гэта зроблена. Нацягнуў. Тут, дарэчы, это у мяне проста экстра. Вось так не павінна было быць. Толькі са знешняга боку я выкарыстоўваю утулкі звычайна. Так, вось падроўніваем тут. Тут нашмат прасцей тэхналогія. Важна, зноў жа, бярэм вось такую частку, да, яе заломваем 2 разы, падцягваем, заломваем 3. І вось тут фіксуем. Ну, і у нас можна зараз абкруціць больш-менш зручна, таму што калі дрот расслаблены, яго вельмі складана закручваць. Вось 3 разы пракруціў. Нацягваю на сябе. Вось так. Беру пасатижи, ну да, пасатижики, откусываю. Нацягваю, бачыце, яна расцягваецца адразу на некалькі сантыметраў дакладна, нават без моцных рухаў. І вось так прыкручваю. Ось 3 разы звычайна хапае. 3 разы здымаем вось гэтыя штукі нашы, дрот, прокусываем дрот. Ось прокусили дрот, откусили і подтягиваем. Подтягиваем таким чином. Ёсць, тут подтягнули, тут подтягнули. Ну, насамрэч, ось, рамка готова, яна даволі добра нацягнута. Тут таксама ёсць вось гэтыя утулкі. Мы паглядзім, што з гэтымі рамкамі адбудзецца праз некалькі месяцаў. Ось пасека бж-бж у самым такім нарыхтоўчым моманце. Я кожны дзень штосьці раблю невялікае. Гэта, ну да, запаўняю вось магазины такімі рамкамі, іх збіраць трэба з розных кампанентаў. І думаю, якую вашчыну набыць. Вось, таму наступныя разы, магчыма, буду паказваць вам, што я раблю з вашчынай, як гэта адбываецца, выкарыстоўваючы электранавашчвацель. Вось, на сёння ўсё. З вами быў Міхась. Лайкайте, фалаўце канал бж-бж пасекі. Пакуль.